Што там Сабаленко ў Мінску? Якія яе навіны? Чаму да міністра спорта Беларусі прыехаў гулец Манчестер Сіті? Ну і вынікі гульняў беларускіх клубаў у еўракваліфікацыі. Вельмі хутка іх абмяркуем з Геннадзіем Туміловічам. Хлопцы, малайцы. Гэта ютуб-канал Шаснок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. У нас нейкі вечар сустрэч выпускнікоў беларускага спорта. Вось апошнім тыднем. Ну, сапраўды. Пра тых хакеістаў з НХЛ, якія прыехалі пагуляць у хакей з Лукашенко, мы ўжо вам расказвалі. Там у мінулым выпуску паглядзіце. І там усё даволі празаічна. Давайте лепей зараз пра Сабаленку. Першая ракетка свету прыехала ў Мінск. І пакуль вось, пра гэта нібыта ўсё. Прыехала. Сапраўды, таго, чаго хутчэй за ўсё ўсе чакаюць, да гэтага не адбылося. Я маю на ўвазе сустрэчу Лукашэнкі і Сабаленкі. Ну, то бок сам па сабе візіт, гэта ўжо, да, цікавая тэма, як Сабаленку і ейнага там жаніха сустракалі ў аэрапорце з хлебам, солью, там танцамі і гэтак далей. Шмат казалі пра тых ахоўнікаў, якія баранілі першую ракетку свету падчас вось гэтага мерапрыемства. Нідзе больш яна з такой аховай не з'яўлялася. Много людзей прыйшло паглядзець на Арыну, гэта праўда. І зараз будзе фрагмент з рэпартажа онлайнера. Арина, выходи! Давайте ее как Снегурочку звать к нам, предложил один из верных фанатов белоруски еще задолго до того, как собирались открыть ворота с Дюшор. Правда, стоящие за ним люди энтузиазм не разделили, а вскоре и вовсе подошел охранник и попросил так не делать. Всему свое время. Мерапрыемство атрымалася даволі афіцыйнае. Ніхто з журналістаў ніякага эксклюзіву не атрымаў. Правілы для СМІ былі вельмі жорсткія. И снова тут фрагмент с репортажа онлайнера. Журналистам подобраться к теннисистке оказалось делом невозможным. Еще накануне мы получили своеобразные правила, в которых были прописаны важные нюансы. Журналистам вне сценария мероприятия запрещалось приближаться к Сабаленко с личными вопросами, просьбами об интервью и даже задавать вопросы представителям ее команды. Кроме того, нам дали понять, эксклюзива не будет. Зато все побачили, як Арина Сабаленко слухае беларускі гімн. Ну, бачите, хоть так. Карацей, Арина професійна адпрацавала асноўную праграму і грацыёзна з'ехала ў закат. Калі раптам вы не трапілі на гэтую сустрэчу, то можете набыць такі вось яе аўтограф за 500 рублей усяго аддаюць. Карацей, якія тут вынікі ўвогуле можна зрабіць? Зноў-такі прыезд Сабаленкі ў Мінск, гэта топ-мерапрыемства, бачна, што ў яе сапраўды шмат фанатаў, што людзі чакалі такой сустрэчы, крута. Але мне проста праз тэксты вось і відосікі, які я бачыў, падалося, што гэтае мерапрыемства было вельмі фармальным. Прыехала, адпрацавала, ды і ўсё. Нават посцік у інстік яна не запосціла. Затое там ужо з'явіліся фоткі з Грэцыі з подпісам «Ужо сумую по свайму любимому месту». Былі под гэты постом и такие комменты. И ни слова про Минск. А такой масштаб был вчера. Нужно подождать, и все будет. Пытается избежать критики, что бывает на родине. Ну и, конечно, галоўнае, чаго чакалі, ці яшчэ чакаюць, гэта вось, да, зноў-такі тая сустрэча Сабаленкі з Лукашэнкам, пакуль яе не адбылося, і я ўжо не ўпэўнены, што ўвогуле яна адбудзецца. Хаця дагэтуль падавалася, што гэта прям 100%. Можа, хіба толькі якая прыватная будзе там без камер, не ведаю. Але я не поверу, што ў яе не было такой прапановы. Ну, конечно, яна была. І тут есть два варыянты. Альбо гэтая сустрэча ўсё ж таки адбудзецца, пра гэтае будзем там, да, ўжо асобна казаць, ну, альбо не. І тады можна будзе заявіць, што Сабаленка гэта адна з тых вельмі нешматлікіх людзей унутры краіны, вось зараз яна ўнутры краіны, якая можа проста адмовіць Лукашэнку. Відаць, ёй хапае вагі і ўплыву паводзіць сябе менавіта так. Можа, такія строгія правілы на той вось самой сустрэчы, гэта акурат пра тое, каб не было нейкіх там, не ведаю, нязручных пытанняў ад беларускіх дзяржаўных СМІ. Карацей, даволі такі асцярожны прыезд Сабаленкі ў Мінск. Ну, пакуль бачыцца так. Першая ракетка планеты не перастае здзіўляць. А ваши меркаванні пішыце ў каментарах. Але тут яшчэ адзін майстар вырашыў наведаць Беларусь. Гулец Манчестер Сіті, удзельнік чэмпіянату свету Абдукадыр Хусанаў вырашыў прыехаць у госці да міністра спорта Сергея Ковальчука. Вось, уявіце. Гэта, конечно, коллаба. Ну, тут сложно кто кого вытаскивает из сложившейся ситуации. Или Юревич хотел как-то приподнять Ковальчука, или все же Ковальчук хочет каким-то образом отмазать и вернуть к футбольной деятельности Юревича, что было бы неплохо. Очень даже неплохо, но, видишь, списки черные он составляет, никому не дает. А здесь человека, благодаря которому человек играет в Ман-Сити, он ничего сделать не может. Ну и чё ты там, министр? Никак.
следственные органы. Боишься лезть туда, да? Дарэчы, агент гульца яшчэ раней папярэджваў, што сапраўды пасля чэмпіянату свету Абдукадыр збіраецца наведаць свайго былога трэнера. Насамрэч, гэта даволі крута. Беларускі трэнер даў квіток, так бы мовіць, у жыццё гульцу, які выбіўся сапраўды зараз у топы. Што праўда, трэнер гэты ўжо ад футбола адхілены, хоць і кірую ім і сцені. Як тут вогуле разабрацца? Хаця, адна рэч мне не дае пакоя. Цікава, што прыляцеў узбекскі футбаліст акурат у той момант, калі ў Беларусь завезлі яго землякоў у якасці трудовых мігрантаў, і ў іх там, нейкія праблемы, яны домой хочуць. Dolduruvchi yurishib, vaqtimizni o'tkazdirib, sarson bo'lishimizni foydasi yo'q. Можа, гэтыя рэчы неяк звязаны, можа, Абдукадыр забярэ сваіх землякоў дадому. Як яшчэ гэта можна патлумачыць? Бачыце, нават Арына Сабаленко не губляе сувязі з Беларусю. У пэўным сэнсе. А вось мне не губляць гэтую сувязь дапамагае выдавецтва Гутенберг. Бабам! Зараз я пакажу вам, што яны мне даслалі. Гэта кніга Марыям Петрасян «Дом у якім». Да, бачыце. Першае, што хочацца сказаць, паглядзіце, як гэтая кніга выглядае. Яна проста шукоўна. Цвёрдая матавая вокладка. Яшчэ вось тут такія, ведаеце, ілюстрацыі чорна-белыя. Прызнайся шчыра, сам я вось гэтую кнігу яшчэ не чытаў, але дакладна зраблю гэта бліжэйшым часам. Па-першае, гэта ўжо сучасная класіка, то бок кніга выйшла ў 2009 годзе. Аўтарка працавала над ёй амаль 20 гадоў. І за гэты час гэтая кніга «Дом у якім» стала сапраўды культавым раманам. Цяжка нават сказаць, што гэта за жанр. Тут адначасова і псіхалагічная драма, і гісторыя сталеній, філасофскі раман, і нават крыху дэтэктыў. Калі вельмі коротка, то дзеянне адбываецца ў інтэрнаце для дзяцей з інваліднасцю, якія жывуць у сваім асабістым свеце са сваімі правіламі, законамі і таямніцамі. Але насамрэч гэтая кніга пра пошук свайго месца ў свеце, пра сяброўства і прыналежнасць, і як траўмы дзяцінства фарміруюць чалавека. Дастаткова паглядзець на ацэнкі і водгукі чытачоў, каб зразумець, гэта сапраўды адна з тых кніг, якія сапраўды варта прачытаць. І дзякуючы выдавецтву Гутенберг кніга «Дом у якім» даступна і на беларускай мове. Мне вельмі падабаецца гэтае разуменне, што па-беларуску можна чытаць не толькі чытаць беларускую літаратуру, але і сусветную. Таму, калі вы, як і я, любіце вось гэты пах свежай кнігі, то хутчэй на сайт выдавецтва Гутенберг, спасылачка будзе ў апісанні. А па прамакодзе «Часнок» будзе скідка 10% на ўвесь заказ да канца лета. А мы зараз вельмі моцна будзем абмяркоўваць беларускі футбол, таму рыхтуйтесь. Так, ну і давайте, да, власна, до футбола. Адразу хуценька пра МЛ. Гэтая каманда пакідае Лігу чэмпіёнаў 0-1. Нібыта ўсё даволі прадказальна. Букмекеры покидают Лигу чемпионов. Понятно, основной момент, помимо жребия неудачного, это, естественно, чехарда с тренерским штабом. Непонятно, кто руководит, как руководит, кем руководит. Но видно, что тренера нету. Вчерашний матч, после первых 1-4 смысл обсуждать эту игру. И та команда вышла просто поиграть в футбольчик. Было понятно, что в таком состоянии, с такой командой МЛ шансов 0,0. Дарэчы, гульцы універсітэце не паціснулі рукі гульцам МЛ. Думаю, тут лішні раз тлумачыць не трэба чаму. У мінулай гульні рукі беларускай камандзе не ціснулі толькі 3 гульца ў універсітэце. Зараз вось вся каманда. Ну і заўзятары такую гісторыю падтрымалі на трыбунах. Цікавы, дарэчы, яшчэ адзін момант. У першым тайме букмекеры гулялі з титульным спонсорам на грудзі, то бок з назвай вось гэтай букмекерскай кампаніі. У другім ужо не гулялі. Кажа, што можа быць за гэты нейкі штраф, але не ведаю, калі шчыра, ці так. Нічого, лудоманы кампенсіруюць. Карацей, зараз МЛ працягне кваліфікацыю ўжо ў лізе канферэнцыі, ці здолеюць там яны нешта паказаць. Следующий соперник у них Сутьеска, не такой серьезный, но и не такой слабый, средняя команда, такая же, как и МЛ. Наверное, по финансам единственное попроще. Шансы есть, но хрен его знает, если Леонов завтра уберет этот тренерский штаб, поставит Балановича. Ставь тогда Громыка уже сразу. Не так веселее будет играющий тренер. МЛ, это я же тебе говорю, тут каждый день может быть непонятно что, и серьезно расценивать не берусь. Опять же, еще раз напомню про переговоры с Алексеем Багой. Я думаю, что это был самый оптимальный вариант.
Ну, не знаю, может, они там еще в Стропатоне разговаривали. Сейчас после чемпионата мира достаточно вакансий. Только Тухеля не берите, ёпта. Смех сквозь слезы. Ну, ладно, пожелаем просто удачи. МЛ все-таки ребята хорошие, парни хорошие, команда неплохая, но без тренера. Далей Батэ. Гэтым разам, дарэчы, ўжо гульню гэтай каманды по БТ показалі. Там, відаць, зразумелі, хто тут цёмная лошадка, на кого треба ставить. Были опасения даже перед первой игрой, но уже посмотрев, насколько быстро команда собиралась там буквально за пару часов до игры, грубо говоря, когда там около 8 человек, что ли, основных ушло, пособирали по объявлению там по вокзалам, кто случайно проезжал Албанию. Шучу, конечно, Батэ молодцы. Да, первые 5 минут, как сказали комментаторы, просто рвали, метали, первым номером играли. Но видишь, надо хоть с этого начинать, с 5 минут. Следующая игра, там, 2-3 игры, 10 минут, потом 15. Но году 35-му как раз и 45 первым номером железно будет играть. Ну, шучу, конечно. Береслаўчане, калі што, дацягнулі да серыі пенальці, там брамнік Даніла Сокал узяў адзін пенальці, пасля папярэдчына, і Батэ сенсацыйна ідзе далей. Вау! Команда опять подтвердила статус кубковой команды. Плюс все-таки какое-никакое, даже довольно-таки неплохие укрепления есть, усилились. Ну, в принципе, то, что говорил предыдущий тренер. Оказалось, все это можно было сделать и немножко раньше, и без конфликтов. Но сам факт, прошли, молодцы. Я так за Батэ никогда не переживал, если честно. Соколенок молодец, одну вытащил. Ну, надо почаще там угадывать хотя бы. І што, зможа Батэ павярнуць былую славу? Ну, мы тут зрана капскага малодшага наезжали. Будем выбачаться. Да, где-то за счет характера, молодцы. Ну, также они кубок у Минского Динамо выиграли. Просто с жопы не вставали, рвали, метали, бежали, не дали ничего сделать. Здесь 2 игры также. Далей мінскае Дынамо. Першы матч скончыўся 0-1. Даволі было сумнае відовішча, але, ну, нібыта не канец. Да, паглядзець гэтую гульню было капец як складана. Нават паблік «Беларускі футбол» не мог весці тэкставую трансляцыю, бо просто не было відоса, блин. Прыкіньце, кое-как мы там здолелі глянуць гэтае відовішча. І прыкіньце, менавіта Дынамо ў гэтай гульні адкрыла лік. Ну, Силикса, еще раз, я вообще не отношу ни к каким соперникам. Обычная Белшина, Нафтан или что-то типа подобия. Даже не Барановичи. Барановичи на голову сильнее и симпатичнее футбольчик показывает. Спартаковцы, епта, барановические. То, что было в первой игре, это вообще необъяснимо. Просто. Я думаю, там ни сами футболисты, ни тренер, ни даже суперспециалист Сергей Ковальчук не смог объяснить то, что произошло. Вот, а сегодня, ну, играли чисто на результат, даже немножко где-то робко. Ну и так были уже более-менее осмысленные атаки, нормальные подачи в штрафную площадь, не как в первой игре, когда там вратарь раз 150 на выходе сыграл. А остальные моменты, все эти навесные пукалки, которые там 2 двухметровых защитника просто спокойно выносили. Даехала Дынамо таксама да серыі пенальці, і там все добра. Команда таксама прайшла ў другі раунд Лиги конференций. Касаясь легионеров, вот смотришь, когда выходят пацаны 18-летние, даже бить тот же пенальти, блин, понимаешь, не доверять таким людям, не ставить их в состав. Ну, вообще, не то, что это единичный случай, а постоянно. Много хороших молодых, на самом деле, своих воспитанников. Нет, все это в джунгли эти летаете, кого-то привозите непонятно, потом они, блядь, в каждой игре привозят. Ну, полное несоответствие вообще. Вы все равно каждый год обсираетесь, просираете. Ну, сделайте хоть раз ставку на своих, потерпите 2, 3, 4 года. Так что, атрымліваецца добрыя навіны сёння для беларускага футбола? Ну, прям оптимизма аж обосраться, конечно, такого нету.
дальнейших. Посмотрим, что там дальше по соперникам. Но что-то я даже на спокойнике все смотрел как-то. И до игры уже, да, была уверенность, что пройдут все. Хлопцы, молодцы. Удачи. Карацей, такія навіны. Пішыце вашыя думкі ў каментарах. Ну і дзякую вам вялікі за прагляд. Будзем чакаць разам добрых навін. Пакуль.